Калина малина. Вітаем вас, шаноўныя сябры! Вось і надышоў урачысты момант. Гала-канцэрт другога фестывалю конкурсу народнай песні імя Аляксандра Владзіміровича Рашчынскага «Агмень». На працягу фестывалю конкурсу мы з вамі пачулі шмат рознай музыкі, атрымалі асалоду ад яскравых выступленняў канкурсантаў, вялізную колькасць прыемных эмоцый і ўражанняў. У гэтым годзе конкурс праходзіў у незвычайным для нас усіх фармаце дыстанцыйна. На працягу 3 дзён кампетэнтныя журы конкурсу адслухоўвалі і ацэньвалі выдатную працу канкурсантаў і іх педагогаў. Неабходна падкрэсліць працу канцэртмайстараў, дзякуючы якім народная песня прагучала найбольш яскрава, набыла асаблівую афарбоўку і гучанне. Журы адзначыла выканаўцаў, якія прадэманстравалі незвычайныя інтэрпрэтацыі народнай песні ў рознай вакальнай манеры, чым, безумоўна, упрыгожылі конкурсную палітру выступленняў. Для ўсіх удзельнікаў, выкладчыкаў і прыхільнікаў народна-песеннай культуры мы прапануем музычны падарунак ад нашай госці з Расіі, члена журы конкурсу Тацяны Сямушынай. Почернело мое сердце горой черного пера. Ой, я не бачила милого
бачила милого, ані сьогодні, ні вчора. Я на ганочках стояла, ой, дождик капал на меня. Я на ганочках стояла, дождик капал на меня. Ой, я сябровкам говорила, не кохайте так, як я сябровкам говорила, не кохайте так, як я. Ой, біля хлопця не садитесь, хлопцев бойтесь, як огня. Почернело мое сердце горой черного пера. Ой, я не бачила милого, ані сьогодня, ні вчора. Я не бачила милого, ой, ані сьогодня, ні вчора. Это фестиваль называется «Агмень». У эту назву укладывается великий сакральный сенс. Калісьці Агмень – это был центр сбору усей семьи, потому что Агмень – это очаг. И вот было приемно назирать и отчувать, что те, кто сегодня выступал, это носьбіти гэтых агеньчиков, гэтых іскринок, які існують у їх серцях, які вечно з ними застануться, і вони з радістю діляться гэтым святлом, гэтым огнем. Мне здається, що этому фестивалю-конкурсу зараз маловато місця, тому що хотілося б, щоб він проходив більш відкрито, з большим удзелам прадстаўнікоў з розных куткоў Беларусі, можа, і з замежных краінаў. І каб мы заўсёды расставаліся з адчуваннем свята на душы, як гэта і зараз адбылася. Жнеи молодые, серпы золотые. Ой, вы жните, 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 не ляните. Ой, вы жните, женитя.
даже непогоды. А дай же нам, Боже, соника золотого, а мы хлеб дожали, снопочки завязали. А